Ну шо, придурки, а хочаце реально страшную гісторыю? А? Гэта адбылося прямо тут, у гэтым самым лесе. Гэта адбылося роўна 20 гадоў таму. Разня ў дзень усіх памерлых. Некалькі студэнтаў, накшталт нас, прыйшлі сюды пазабавіцца. Але яны не ведалі, што ў гэтым лесе яны не адны. Мужик, что ты робишь? Кассету поставил! Не-не, нормально. Рок — это круто.